Лето пришло. Беловежская пуща. Беловежская пуща. Это что, зараз новые жарты придумлять, блин? Я готов быть министром культуры. И тут летая муха. Троич, вообще-то мы программу записываем. Усім прывітанне. Гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы пра розныя культурныя падзеі і культурных людзей. В студыі Алесь Снег И Павел Свердлоў. Неўзабаве у нас у гасцях будзе вельмі добры чалавек, Сяржук Долгушаў. Музыка, спевак, организатор розных ивентов. Вот этого вот всего и все. Вось, але зараз мы, як заўжды, пачынаем з чаго? З культурных навінаў. У Мінску урачыста ўручылі прэмію «Кніга года». Яе лаўрэаткай стала Марыя Мартысевіч за эпісталярную паэму «Сарматыя». Прэмія прысуджаецца адной найлепшай кнізе, выдадзенай у папярэднім годзе. Па рэгламенце прэміі аддаць свой голас упадабанай кнізе можа любы беларускі пісьменнік і перакладчык. Грашовы складнік прэміі «Кніга года» складае 1000 еўра. Я думаю, магчымыя накруткі у такой прэміі любы як паўсюль пісьменнік і перакладчык. Вот то бок я мог сказаць, я ў 2005 годзе пісаў вершы, я хочу аддаць свой голас за Марыйку Мартысевіч. Відаць, так і ёсць. Магчыма. Тыповыя выбары у Беларусі. Яшчэ і прэмія 1000 еўра можна крыху адсцягнуць. Ну, 1000 это не так шмат. Мне здаецца, што розныя іншыя літаратурныя прэміі, типа вот прэмія Гідройца, там здаецца нават 10 000 еўра. Таму і барацьба, мне здаецца, там такая больше скандалы ўвесь час нейкія. Альгерд Бахарэвіч ізноў другі, што за... Але, бач, у нас столькі літаратурных прэміяў, і многія з іх з грашовымі складнікамі, а з музыкай у нас зусім не так. Няма музычных прэмій. Няма музычных прэміяў. Ёсць героі года. Але грашовых такіх прэміяў музычных няма. Дзіўна. Это таму, што мне здаецца, што вот гэтыя людзі, якія і даюць грашовы складнік, яны разглядаюць, што літаратура — это назаўжды. Вот кніжка «Сарматыя» — это назаўжды. Можа, Марыйка Нобелеўскую прэмію калі-небудзь за яе атрымае. А пасля такія, а мы ў 2019 годзе, між іншага, 1000 еўра далі за «Кніга года». Это былі мы. Ну вот. Ты бы того, так думаешь? А музыка — это все... Самы дарагі квіток на мінскі канцэрт гурта «Токіо Хотель» каштуе 3150 еўра. Ён называецца «Меланхолік Парадайз» у гонар тура і ўключае не толькі праходку ў клуб Prime Hall, але яшчэ 21 пункт. Сярод такіх пражывання ў адным гатэлі з гуртом, спецыяльны сняданак ад гурта, спа-працэдуры, дастаўку на канцэрт ў лімузіне. Праграма «Меланхолік Парадайз» прысвечана 15-годдзю гурта «Токіо Хотель». Самы танны квіток на шоу каштуе 83 рублі. Просто катастрофа нейкая. Я б з гэтымі хлопчыкамі, якія 15 гадоў таму былі падобныя да дзяўчынак, у адно поле не выйшаў бы. Ну я тут сижу. А ты фанат «Токіо Хотель». Ну я быў з тых, хто слухаў. І нават я зараз сачу за гуртом, ты песні, якія былі 2007, яны не будуць выконваць, але ўсё адно раю схадзіць на гэты канцэрт. Цікава, ёсць там сярод гэтых пунктаў пункт падзёргаць за чолачку. Калі там яшчэ чолачкі ёсць. Дарэчы, сума 3150 еўра. А якая была логіка ў тых, хто гэта запускаў? Можа, надумалі, што тыя людзі выраслі, зарабілі грошы і могуць сабе дазволіць гэта? У 15 гадоў таму каму-небудзь з іх было 17-18, цяпер там 32-33. Яны ўсё жыццё капілі 350. Падзёргаць за чолачку. Господи, как его... А там Билл Каулиц. Билли Каулиц, конечно. И его брат так само там. Направду, у меня есть один знакомый, які думал, что Билли Каулиц гэта дзяўчынка. И таму дазваляў сабе вельмі дрэнныя и таму закахаўся у яго. Закахаўся и не просто закахаўся, а пасля даведаўся, что это хлопчык. Жесть. Вось такая сумная гісторыя. Але не буду вам казаць, что это за человек. Тут яшчэ такая, мне здаецца, ёсць грань у брыльянта гэтай навіны, у дыяманта. За 3150 еўра можна было правесці больш за 3150 чалавек на канцэрт Александра Саладухі. Вот так. Квіткі каштавалі 2 рублі на стадыён «Дынамо».
3150 чалавек на канцэрт Александра Саладухі ці адзін чалавек на канцэрт Токіо Хотел. Ну так, але ў Саладухі няма ні чолкі. Чолкі нема. Вот тут ты просто трапіў просто ў сэрца. Але я думаю, што ў Саладухі, у рэзідэнцыі Александра Саладухі, як мы ведаем, есть, напрыклад, джакузі, ну і там всякае ёсць, шашлыкі. Вот чаму беларускія артысты не робяць так? За 3 рублі канцэрт на Дынамо і шашлыкі з Александром. За 4 канцэрт на Дынамо, шашлыкі і джакузі з Александром Саладухом. І хайп, і 4 рублі. Ну, а так. ўсё это робяць Токіо Хотел. Файна. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў 7 чэрвеня пачынаецца вялікая выстава пра спорт. Я думаю, што ўсе здагадаліся, што прымеркаваная гэтая вялікая выстава пра спорт да другіх еўрапейскіх гульняў. У выставе прымаюць удзел фатографы і мастакі з 11 краін. Экспазіцыя складаецца з архіўных фотаздымкаў, сучасных фотапраектаў, плакатаў, відэа і скульптуры. Выстава будзе працягвацца ўсё лета і скончыцца 4 жніўня. Ну, што сказаць. Тая выстава, на якую я ўсё ж такі, відаць, не пайду. Чаму? Ну, я не ведаю, яшчэ схадзіць на стадыён, это куды не шло, а схадзіць паглядзець фоткі са стадыёнаў, ці фоткі спартоўцаў. Ну, вот скульптура, хіба што там нешта адрознае, плакаты, відэа, это, відаць, інсталяцыі нейкі будуць, гэта яшчэ можна зачапіць, там цікавае, да? Але, ну... Ты больш там фотак пра хакей наўрад ці будзе? Пра хакей не ўваходзіць, мне здаецца. Да? Там максімум такого камандна-гульнявого, здаецца, это камандны пляжны футбол і баскетбол там 3-3. Ну, вось, вялікая праблема, што мы нават не ведаем, большасць беларусаў, што такое еўрапейскія гульні, якія там віды спорту. Ўжо все ведаюць, мне здаецца. Ўжо з кожнага тралейбуса на цябе глядзіць, ты лесік. Ну не, назвы чуюць все, але сэнс у чым іх, якія там віды спорту. І ну, чым такія там віды цікавасць. спорту. Ну, хакей няма, футболу няма, всё да пабачэння. Ну так. Вот такі у нас еўрагульні. Ну, але мне здаецца, што будзе движняк. Это по-любому. І вот я вот думаю, у турыста, ну, турыст, да, прыехаў, ім кажуць, можна схадзіць на выставу фотак і архіўных і сучасных пра спорт, а можна яшчэ і ў Карчы, дарэчы, трэба ехаць на Некрасава, здаецца, я не памятаю, дзе цэнтр сучасных мастацтваў, а можна пайсці адтапырыцца на фан-зону на Неміў. І што ён выбірае, гэты чалавек, які прыехаў адтапырвацца ў Беларусь. Або паехаць у Белавежскую пушчу. Гурт «Рамштайн» апублікаваў кліп на песню «Аусландер» са свайго новага альбому. За першыя 12 гадзінаў ён набраў амаль 3 мільёны праглядаў. Па сюжэце музыкі трапляюць на трапічную выспу, дзе жыве племя дзікуноў. Музыкам вельмі падабаюцца напаўвольныя абарыгенкі. Тэкст песні намякае, што мэтай гасцёў цывілізаванага захаду з'яўляецца секс-турызм. Для спакушэння дзяўчат яны вывучаюць новыя і новыя мовы, сярод якіх у прыпеве гучыць і руская мова. Ну, ты здагадваешся, чаму гэтыя дзве навіны я паставіў адну за адной, да? Чалавек з захаду прыязджае на нейкую адарваную ад усяго ад цывілізаванага света выспу. І ідзе ў музей спорту. Яму абарыгенкі падабаюцца, і мовы ён розныя ведае, і рускую ўжо нават мову ведае ён. Наконт музея, да, музей спорта, недзе там, не музей спорта, а Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў. Да, выстава пра спорт. Недзе на гарызонце там маячыць. Не, ну ён праходзіць праміж усімі абарыгенкамі і заходзіць у выставу спорта. Яму гэта ж цікава мусіць быць, наўрад ці. Конечно, для заходняга цывілізаванага чалавека. Ну, што сказаць, у «Рамштайн» нейкі проста нейкае другое жыццё, другое дыханне. Яны 10 гадоў амаль нічога не выпускалі, і тут адзін за адным кліпы, прычым такія даволі правакацыйныя у манеры «Рамштайнаўскай». Я думаю, што новая аўдыторыя з'явіцца «Рамштайн». Нават учора бачыў маленькую дзяўчыну са значкам «Рамштайн». Гэта значыць, ну, гадоў 16-17, школьніцу. Не маленькую, ну, школьніцу. Гэта значыць, што не ўсё згублена, рок вяртаецца. Ага, і Токіо Хотел он вяртаецца. Але з другога боку, там жа я не бачу кліп, там напаўвольныя абарыгенкі. Ці будзе гэта нагода зноў, каб нехта выклаў гэтую песню і кліп у ВК, і яго за гэта... Адразу падумаў пра гэта таксама. Вось добра, што ты сказаў, я ўжо забыўся.
это ж добра скончылася. Ну як добра? Добра скончылася, у прынцыпе, гісторыя. Дзякуй, што не пасадзілі хлопца, да, который 4 гады таму выклаў кліп «Пусі» Рамштайна, а зараз яго прызналі экстрэмісцкім і заднім числом аформілі справу, типа на хлопца, да? Хто ведае, што будзе праз 4 гады, можа, і кліп «Аусландер». А тут яшчэ, ведучы Рамштайн, яшчэ можна экспертызу правесці на прадмет там На тексты, всякого да. нацызма, варожасці рэлігійнай, этнічнай і гэтак далей. Карацей, фанатам Рамштайну у Беларусі быць цяжка. Лепш быць фанатам спорта, за здаровы лад жыцця, ЗОЖ, еўрагульні Ці фанатам Токіо Хотель мець 3150 і евро. ружовую чоўку. Да. Сябры, на гэтым навіны, якімі мы хацелі з вамі падзяліцца сёння, скончыліся літаральна праз некалькі хвілінаў. Размаўляем пра беларускі фолк з Сержуком Доўгушавым. Мы вяртаемся ў культурную сядзібу. У нашых гасцях сёння Сержук Доўгушаў, музыка, арганізатар шматлікіх канцэртаў, спеўны сход. Вось ты недавно прыехаў з Амерыкі. Ці лёгка казаць амерыканцам імя Сержук? Складано, ну реально это... Я уже почал выдумлять Серджо. Серджо? Так, Серджо. Ну, да, Серджо. це гучний псевдонім треба, да? Ну, Ну и прозвище складано. Доушал. Доушал. Там. Але Я гэта реально не- думаю, нечто так скоротить. Может быть, Доу. прости, да, Доуш. Не Гжегош Бженджішчикевич, все ж таки гэта, да? А гэта была адзіная, дарэчы, ну, адзіны такі баг Lost in Translation, імя і прозвішча? Ці давялося тлумачыць яшчэ, што такое Беларусь? Кожны раз свои концерты починал с таких тлумачений. Я показываю кавалочек фільму якога-небудзь, ну, з урыўкамі, з апісаннем пра Беларусь нешта і таксама пра нашу традыцыю. Потым расказваю, потым граю на інструментах. Можна казаць, знаёмства такое. Але былі унікальныя такія сітуацыі, калі нейкія хлопцы маладыя, там студэнты кажуць: «О, мы ведаем Беларусь, Белавежская пушча». І вот некалькі чалавек, хто ведаў Белавежскую А не пушчу. так говорят просто Беловежская пушча, говорят Беловежская пушча. Не, докладно не ведаюць песнярова. Яны ведаюць, кажуць, это одна из таких зон экзотычных там вось, Да. в Европе. Мне, дарэчы, казалі кітайцы, што яны едуць у Брэст не ў Брэсцкую крэпасць, а ў Белавежскую пушчу менавіта. Подыхать. Потому что у Подыхать. Китая Таких там дрэваў няма. промысловость, и там смог увесь час. Але значит, мы недооцениваем все ж таки Белавежскую пушчу. Конечно, Шмат что чаго маем, недооцениваем, что мы маем, мы не ценим. А у Китая поветра, я читал, продаются у шкляночках таких, типа, на, подыши. Все, подышал, нормально. А мы тут можем дышать спокойно. Вот что у нас еще. Ну плюс расліны, плюс Нет. жывёлы такія, якіх там, напрыклад, ЗША нема там. Не, ну Беловежская пушча – это реліктовый лес. А вось, як вы думаете, Сергей, вось гэта прырода, якая тут засталася, яна абумоўлівае тое, што у нас такая фолк-музыка, ці нешта іншае? Вось што адкуль бярэцца ў фолк-музыцы? Ці гэта вёскі і сацыяльны ўклад? Ці гэта войны, якія тут былі? Да? От чаму наш фолк ён такі? Тут так складана. Збольшага ёсць і плюсы і мінусы, што мы закрытая краіна, і ўвесь час і зараз там закрыта, але в свой час Палесе адкрывалі пазней, пракладалі там чыгуначныя дарогі, таму у нас захавалася шмат усяго. Па сённяшні дзень можна прыехаць, запісаць, паслухаць, там апынуцца на сапраўдным застоллі з песнямі, з абрядамі. І, канешне, наша традыцыя вельмі багатая. То есть яна каранямі там у тысячагоддзі проста. То бок атрымліваецца, што якраз закрытасць яна спрыяе таму, што застаецца нешта самавітае такое. Спрыяе таксама, вось, дзякуючы нашым Як думаеце? продкам, прашчурам, мы маем такую спадчыну, такую Ёсць шанец. моцную фальклорную спадчыну. Ці ёсць шанец, што мы калі-небудзь у Белавежскай пушчы ў нетрах знойдзем племя беларусаў, якія не бачылі цывілізацыі, да якіх яшчэ не толькі зубры. Не, уже все знайшлі. Ах, шкада. А вот кто Ну, и хотел бы, каб яго не знайшлі. А мог бы Все- добры фільм Все выйсці. знайшлі. як у тых трапічных лесах у Бразіліі там знаходзяцца гэта племёны, якіх не кранула цывілізацыя. Зараз уже не ведаю. Нас уже ўсіх кранула. Але у нас ёсць свая унікальнасць. І, кажу, ёсць вёскі, дзе няма тэлевізараў, і толькі радыё. І там больш всяго захоўваецца, там больш захоўваецца некай сапраўднай такой прыроды. І А самі гэтыя вёскі, яны
захоўваюцца. Вось я некалькі гадоў уже запар сачу за вёскай Кудрычы, за яе лёсам. Это такая вёска Да, ведаю. пад Пінскам, дзе чаротавыя дахі, яе самая вядомая рэч. І яны гэтыя дахі просто паціху уже паміраюць людзі, якія ўмелі гэтыя дахі сцяліць, і ніхто не можа уже пра іх клапаціцца, таму што трэба лезці наверх, перасцілаць, да, людзі уже старенькія просто не могуць туды залезці, гэтыя дахі знікаюць. Ёсць прыклады, напрыклад, пазітыўныя. Моладзь з'язджае ў вёскі і пачынаюць засвоіць эту традыцыю, жывуць традыцыямі там сваіх дзядоў, прадзедоў і робяць хаты вось па тым там гліна з саломай, напрыклад, ёсць такія прыклады добрыя. Але, канешне, ёсць момант знікнення. Майстры, якія я ўвесь час шукаю дзядоў, якія дудкі гэтыя рабілі нашы народныя, ўжо вельмі такіх мала засталося людзей, і традыцыя пераймання, она знікае. Напрыклад, сыходзяць і все, не паспелі перадаць, як там піваварэнне у нас паўсюль это было, але там адзінкі людзей засталіся, хто там праз прадзеда, дзеда яшчэ это памятаюць традыцыю. То бок перарываецца такі ланцужок, які ўвесь час быў, калі дзед вучыў сваёй справе там сына, сын. А потым калектывізацыя, потым всіх у горад сагналі, і все, і вось это вясковае то ўжо нікому не патрэбна, і старыя людзі памерлі, там хто паспеў, запісаў. Але гэта ўжо не выправіць, напэўна. Так вот, а што рабіць? Каб гэта спыніць, і эта дзяржава неяк павінна ўмяшацца? Рабіць нам, як у нас у беларусаў ёсць такая рыса, глядзець на суседаў. Вот як сусед робіць, так і нам трэба рабіць. Это паўсюдна амаль што. І паглядзець, напрыклад, у бок захаду, што робяць палякі. Яны робяць такія... Они таксама это пазней пачалі рабіць. Але вось зараз у них ёсць стыпендыі. Нават ёсць бабулі старыя, дзядулі, ім плоцяцца стыпендыі за то, што они такія унікальныя майстры ці спевакі, спявачкі. І за гэта, што ім плоцяцца гэта стыпендыі, да іх прывозіцца аўтобус студэнтаў. Это студэнты там са скрипачкамі, там з іншымі інструментамі, з барабанам сідаюць і пачынаюць гэтага дзеда вучыцца іграць. Ці вырабляць штосьці, ці плясці там, ці ткаць на кроснах. Ну, хоць ткацтва у нас, канешне, шмат і музеяў, это традыцыя працягваецца там і захоўваецца. Я думаю, збольшага ў гэтым дапамогуць нам фестывалі, лакальныя фестывалі. Ёсць, напрыклад, на Палесе, ёсць невялічкі. Вось зараз я прыехаў фестываль кулікоў. Культуравы робяцца. І такія маленькія фестывалі, лакальныя, вось тэрытарыяльныя, куды будуць прыходзіць мясцовыя, і прычым прадстаўляць неяк сваю культуру, не некую папсу расійскую, а вось сваё нешта. І тады гэта будзе далей пашырацца і распаўсюджвацца. То бок, умоўна кажучы, у Мінск мясцовыя не даедуць? А мы робім. Мы вот праект традыцыя наш, мы ўвесь час папулярызуем традыцыйную музыку, мы запрашаем цэлы гурт. Прывозім і знаёмім. Вот просто прыходзіць кожны, мы знаёмім, па-першае, што мы знаёмім з традыцыяй, з песнямі, там, спевамі, потым яшчэ разам з імі всімі спяваем. А вот калі паразважаць на такое пытанне, навошта фолк-музыка сучаснаму чалавеку? Вось што ён можа ад яе ўзяць? Ну, зразумела, для чаго прызначаная танцавальная музыка, да? Каб пад яе ў трэнажорнай зале займацца, ці там танчыць, ну, на нейкім рэйве, да? А вось ад фольк-музыкі мы што можам узяць? Гэта все блізка з той жа гісторыяй. Для чаго чалавеку гісторыя і веданне свайго роду? А тут все глыбока палягае. Добра, але цікава, якая публіка ходзіць на канцэрты фольк? Ну і пытанне, як мы разглядаем, які фольк, які проста патанчыць пад электронную музыку з нейкімі элементамі фольк-музыкі, это адна справа, і трэба думаць, што яна прыносіць. І тое ж самае разуменне традыцыйнай музыкі, разуменне аўтэнтычнай музыкі. Калі мы слухаем вось той рэзананс, тую прыроднасць тых людзей, якія далекі ад сучасных тэхналогій, яны вось эту нітачку пранеслі праз гады, і вось яны спяваюць. Тут бок не сколькі трэба людзям это слухаць, колькі адчуваць, разумець, паважаць і быць у гэтым. Напрыклад, спыніць паляка якой-нибудь і сказаць, што ты скажаш пра мазуркі, так? І ніхто не скажа, ай, мазуркі, это гаўно там. Потому что на ўзроўні павагі, на ўзроўні такого вось, гэта частка нас. Вось пазл склалі. То не трэба хадзіць в навушніках, слухаць там, як бабулі спяваць, але просто гэта
паважаць, разумець, цаніць, это важна вось, да гэтага дайсці. Я бы был на концерте Вуры, это реальный крок-концерт, то бок туды люди добиваются по колькасці больш, чым на многія беларускія гурты, то бок поспех ідзе. Думаю, што больш і больш могуць людзі прыходзіць, правда? Але ў нас не чысты, кажу, мы спрабуем данесці всю эту правду, да, к традыцыйнай музыке, але мы на апошнім часам рабілі эксперыменты, мы запрашалі Так. калектывы, і файна моладзь слухаць які-нибудь калектыў з Палесся, і вот прывыкаюць, да, ось, о, это круто. А потым мы даем такога жанру трохі, што больш знаёма, што больш зразумела і так далее. Але і гэту нітачку, гэты элемент не трэба выкідаць. Просто взяць, як робіць там у перадачах по БТ, калі беруць просто песню так перекруцілі і спяваюць такімі нейкімі паскуднымі галасамі, там, То есть там уже не песни застало, идеи нема, зерня нема. И души нема. Я бачу этих бабулек, які глядят этот телек, такие, что они зрабілі з нашими песнями, уа, просто, да. Але гэта кожен тыдзень та перадача выходзіць. Яны не задовольны, я передаюсь просто голос этих людей, які там, им не задовольны. Ну, а вось адчуць, да, ці там зразумець, это ж складана, это трэба быць здольным на такую унутраную працу. А мы з іншага боку, да, са свайго, вось нашае там пакаленне і больш маладыя людзі, яны гэтую, я не ведаю, адчувалку не згубілі, то бок жывучы ў цывілізацыі, слухаючы гукі горада ўсё жыццё, да, і сутыкаючыся з фолькам, чалавек можа проста не зразумець, што да чаго і прайсці міма, мне здаецца, так вельмі шмат людзей праходзіць. Вядома, і неразуменне, што ёсць сапраўднае, што ёсць ось такое псевда, напрыклад, што нам падаюць за народную музыку, там, за фольклор. Я всіх запрашаю на наши імпрэзы, і на купальском коле мы будем прэзентаваць сцэну традыцыі, дзе будуць запрошаны вось реально унікальныя калектывы. Не метал. Метал будзе на сваёй сцэне, а у нас будзе неофольк і вось свае аўтэнтычныя калектывы. І вось хто пабывае на абрадзе, і у нас будуць абряды таксама, і таксама супольныя спевы, і нейкі там, ну, максимум традыцыю хочам паказаць. І побачаць людзі трошки з іншага боку, як это все выглядае, як это традыцыйная музыка можа быць. І ў гэтым, ну, важна быць. Ну і прыклад, напрыклад, был я у штаце Ахайо, Афіны, такі ёсць гарадок студэнцкі, і там я выступал, спявал свой канцэрт, рабіл там з песні, там это все прэзентавал. І напрыканцы з людзьмі просто эксперымент зрабіў. Давайте разучым такую карагодную беларускую песню «Мядуніца лугавая». С американцами. Так. И они вот такими голосами «Мядуніца, мядуніца» заспявали. Потом их уже не супокоить, они почали водить карагоды. Я, ну, подал эту идею, мы почали водить, их потом не спынить. А наступный день они просто меня запросили на свой концерт, гурт Brothers Hills. Яны той ж самы эксперымент робяць. Они такие, тут сярод нас ёсць наш сябра з Беларусі, і мы прысвяцім песню, пачынаюць спяваць эту «Мядуніца», а потом спускаецца ў зал, і вот все это амерыканцы водзяць карагоды, у них некае ўсё ўнутрана так актыўна. Ну, это трэба быць нейкім распаволеным чалавекам. Вот там это... Мы, беларусы, такія крыху заціснутыя. Да, паспрабуй. Я шмат разоў такое бачыў, калі у зале звяртаецца чалавек, ну давайте, ну зробім што-небудзь разам, да. Не сёння. Нет, тут я кажу, тут залежыць ад таксама і выступоўцаў. Калі у нас там на сходах, то в прынцыпе спяваюць усе амаль, што ці там мы робім нейкі... Сяржук, а што вы за дыскі прынеслі? Гэта вот як два прыклада. Это першая плыта выходзіла, это традыцыйная музыка, это мужчынская традыцыя спеву. І збіралі грошы праз краундфандинг, да. Это першая плыта. А зараз мы рыхтуем другое выданне, гэта застольныя песні. Вот это будзе круто, калі мы будем ставіць сталы, паўсюль накрываць і спяваць застольныя песні. Як я сумую па вот буклеце. Это книжка уже, в принципе. Так это таксама культура, якая сыходзіць. Вот ну, пластинка, так. Да, открываешь, там тексты, там фото, там вот это вот все. Я не бачыў такого, в руках не трымаў, я думаю, гадоў 5, відаць. Тут не сколькі, ну, можна в інтэрнэце все знайсці, але менавіта тэксты. Традыцыя мужчынская спеву. Это таксама то, што трошки у нас забытае. І ідэя была, па-першае, людзей знаёміць, што мужыкі нашы спявалі вельмі крута. І рэальна сапраўды тэксты і фото. Абсалютна унікальная рэч. А другі? А гэта «Літа», альбом «Вурая», што мы запісалі ў Варшаве
совместно с поляками, и это таки наш альбом на основе палеских песен. Так само на крауфандинге збирали. Это новая программа совсем. Это уже такий неофольк і такое асэнсаванне фольклору. І збольшага у цябе раунды ідуць добра. Але вось такое пытанне, ці прафукалі мы юбілей Манюшку все разом, все Ну, беларусы? что мы профукали? Ну, все ведают, что сёлета 200 годов. Все ведаюць. Все ведаюць, але я кажу, Оперные што театры некие. там Да, нешта есть. адбываецца. Не, нешта адбываецца, але гэта не такі активность не маштаб. тая. Активность не тая, и я кажу, что я профугал. По-перше, что я приехал у травни уже как раз под день народження, потом уже запустили мы крауфандинговую кампанию, что збираем на то, И чтоб можно зараз спевать спевать еще. так, что можно спевать Манюшку, и мы уже запустили в разных городах. Покуль тут у Мінску прошел один сход, и у Витебску, у Молодечно. Але не скажу, что вельмі активно люди йдуть. Для их И это не незнакомая особа Не. особливо. Ну, некие композиторы, что. А то, что он родился у Убеле, там, что это наш земляк, и то, что песни просто пропитаны фольклором белорусским. И... Ну, вось я днямі быў у Варшаве, і там таксама не заўважыў. У цэнтры нічога пра Манюшку няма. Не было? Вельмі я здзівіўся нават. Таму што Цікава. я думаю, што сітуацыя такая. Мы, як заўжды, типа, Манюшка, не надо нам такого, мы як бы это самае, а палякі, там ці літоўцы, якія нашу гісторыю падграбаюць і ўжо робяць абсалютна сваёй, але тут такая іншая сітуацыя. Я был в Варшаве, и спевали там Манюшку. Белорусы организовывали там импрезу, где были и поляки, и белорусы, и там спевали разом. Ну, мы, ну, в Азии, я не веду, пост, Ну, огульно, Манюшка 200 Каля годов. оперного Ну, театра, я думаю, здесь на таких тусовках классичных, да. Музыки классичные уже жалились, что у них уже руки болять играть Манюшку. Уже сколько можно играть? Целый год. Играете, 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 играете. Мгм. Так, ну что, Будем ну что, завершать. будем До видать... чего мы пришли? Я Что нам не- робить, как жить? Мне здаецца, да, вот это пытанне, размова была і песімістычная, і аптымістычная. Я да чаго, дарэчы, запытаўся пра дзяржаву. Вось зараз пра беларускую мову. Алена Анісім спрабуе дамагчыся, каб быў прыняты нейкі закон об абароне беларускай мовы. Ну, можна спрачацца ў фармулёўках, але каб беларуская мова і апрасоўванне стала часткай дзяржаўнай палітыкі афіцыйна, да, замацавана. Вось, ну і зразумела, што мова это, на жаль, дагэтуль для чыноўнікаў гэта ўсё ж такі палітычны момант, і яны вот вельмі са скрыпам так, да, вот. А фольк-музыка гэта сапраўды нацыянальны здабытак. Ну, так. Можа, нам трэба нейкую вот простую ж дэпутатку, пакуль яна яшчэ ў парламенце, да? Хаця это апошнія месяцы, дарэчы. Вось, распрацаваць нейкі закон пра абарону і прасоўванне фолк-музыкі. Вот на такім вот рэальна Ну, дзяржавным. я готов подписаться, я готов быть министром культуры. Каб вот это не трэба быць міністрам культуры, но каб гербавая вот печатка і подпіс Ну, того еще чалавека якость, самого. якость. Тут так само момент такі можна абараняць, але будуць под гэтым паддавацца хто заўгодна. Я фольк-музыка, я там это спевы, то все. Конечно, тут больше розных, ну, стипендий, я кажу, нейкіх праграм фінансавых, нейкіх падтрымак вось тых людзей, хто на гэтыя скарбы засталіся. А у нас у вёсачках, кажу, жывуць тыя там па 80-90 год, якія валодаюць гэтым унікальным скарбам. Ну, Ёсць іх падтрымліваць трэба. Ім Да. трэба робіць нейкія Умовы, каб не яны абязаловкі маглі- там, да, вы павінны паехаць і поплясаць там на сцэне на дажынках, а менавіта падтрымліваць. Я бы ім всем павысіл і пенсіі, нейкія фестывалі, ну, такога ўзроўню. То бок можна пачаць з гэтых людзей, можна пачаць з таго, каб вазіць да іх студэнтаў хаця б інстытута універсітэта культуры. Нам да? трэба дом фальклору, такі дом фальклору са сваім музеем, са сваімі, дзе прадстаўлена больш віртуальных розных віртуальных энцыклапедый, там народных строў, віртуальнай энцыклапедыі песен, там. Ну, все, каб выходзіць на ўзровень такі. Цікава, зараз мы чыталі навінку пра тое, што адкрываецца выстава да еўрапейскіх гульнях, прысвечаная спорту. Вось я думаю, што якраз да еўрапейскіх гульняў можна было б так круто адкрыць што-небудзь вот
чисто белорусской вот фольклор, да, Но это тематика. будет наша адметнасць. І... Да, і это была падметнасць, тому що спорт ён інтэрнацыянальны, ён як бы аб'ядноўвае па ўсім свеце людзей, ён аднолькавы. Ну, наши спортсмены будут выходить в вышиванках, и типа вот это все наше. Ну да, іншыя. І спяваць манюшку. Якраз гэта вот і адрознівала, да, падкрэслівала, што вот беларус это беларус, іншыя таксама ў сваіх вышыванках будуць. Ну, і гэта было, па-першае, унікальна і цікава. А у нас не могуць зразумець, што можа зацікавіць замежніка, так это наша традыцыя, наша культура і наша вот эта самабытнасць, мова, песня. Вот это будзе цікава. Што спорт, што пакажуць там нацыянальную бібліятэку, ну, окей, добра, паглядзелі. Нет, добра, але... Паглядзелі, а што, да. Што застанецца пасля этого? Это можа быць вялікім брэндам, як зрабілі болгары, там... Это может быть крутым брендом. Не покидайте ж фолка нашего, каб не умерли. Так. Да? А фольк, он уже пошел далее, то есть он не зникне никуда. Супер, можно запросить на импрез ближайшие. Ближайшие импрезы, окей. Купальское коло фестиваль отбудется 21, 22, 23, и 3 дни вось мы представляем сцену «Традиция», где будет представлен максимум розной фольклорной музыки, от аутентичных коллективов до сучасных. Под Мінском у Азерцы. Так. Все, на гэтым мы сканчаем гэтую частку культурнай сядзібы. Вас яшчэ чакае афіша з Марыяй Вайтовіч. Вам, Сергей, дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй за тое, што працягваеце насуперак шмат чаму, не ўсяму, але шмат чаму займацца беларускім фолкам, захоўваць гэта для такіх людзей, як мы з Алесем, напрыклад, якія ўсё ж такі не датыкаюцца непасрэдна, для ўсіх іншых. Дзякуй, да пабачэння. Калі ласка. Упершыню ў гісторыі ў пракат выходзіць 3D-фільм па-беларуску. Гэта легендарны «Тэрмінатар 2». Зняты ў 1991 годзе «Тэрмінатар 2. Судны дзень» – гэта фільм, які змяніў стаўленне сусветнага кінематографа да прымянення камп'ютарнай анімацыі і паказаў новыя магчымасці яе выкарыстання ў кіно. Паглядзець стужку можна будзе 4 і 5 чэрвеня ў кінатэатры «Сільвер Скрын». Пачатак сеансаў у 17:20. 6 чэрвеня раім схадзіць у тэатр. Прапануем на выбар 2 пастаноўкі – класіку ад Купалаўскага, камедыю Мікалая Гоголя «Рэвізор» або візуальную паэзію ад Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі спектакль «Бетон». Пачатак спектакляў у 19:00. А 8 і 9 чэрвеня пройдзе фэст «Вуліца Ежа», які ўжо даўно стаў фуд-сям'ёй. На гэтым гарадскім пікніку можна будзе не толькі пакаштаваць разнастайнага стрыт-фуду, але і паслухаць музыкаў – Паліну, Амстердам, Parade of Planets, Groove Dealers, Intelligence і Вилны. Фэст пройдзе ў батанічным садзе, пачатак у 12:00.